Яшчэ адна смерць былой палезняволенай. Тамара Каравай памерла праз год пасля вызвалення. Беларуская дзяржаўная карпорацыя. Рэжым Лукашэнкі шукае новыя спосабы ўтрымаць на аплаве прамысловасць. І першы крок для трыбуналу за ваенныя злачынствы для Пуціна. Еўразвяз пачаў стварэнне адпаведнай прававой установы. Пра гэта ды не толькі ў сённяшнім выданні «Аб'ектыву». З вамі Юлія Лабанова. Добрый вечар, спадарства, і мы пачынаем. Пачнём з сумнай навіны. Пайшла з жыцця 45-гадовая Тамара Каравай, яшчэ адна экс-палезняволеная. Жанчына прабыла за кратамі больш за 1,5 гады. За лайк да подпісу ў сацыяльных сетках, дзе Лукашэнку назвалі дыктатарам. Выйшла летась у жніўні на падставе гэтак званай амністы, але жыццё на волі абарвалася. Паводле афіцыйнай версіі у Тацяны спынілася сэрца. Як падрывае здароўе зняволенне, якая рэабілітацыя існуе для былых палітвязняў і як яе атрымаць? Ян Федаровіч падрабязней. Стала вядома пра смерць былой палізняволенай Тамары Каравай. Прычына, паводле крыніцаў выдання «Наша Ніва» – спынення сэрца. Тамару Каравай асудзілі на 2 гады зняволення за лайк у сацыяльных сетках пад допісам, дзе Лукашэнку назвалі дыктатарам. Яна выйшла на волю летась у жніўні пасля так званага памілавання. Это, конечно же, политическое преследование, то есть мы не говорим о каком-то наказании, которое соотносится с действительным преступлением. Гэта не першы выпадак смерці былога палітвязня на волі. Летась праз 3 месяцы пасля вызвалення памёр Валянцін Івановскі. А напярэдадні стала вядома пра смерць Ганны Кандраценкі. Яшчэ ў калоніі ў яе дыягнаставалі рак шыйкі маткі, але на волю яна выйшла цалкам, адбыўшы свой тэрмін. На людзей аказваецца псіхалагічны ціск, маральны, і ў гэтых абставінах вельмі складана знаходзіцца. Таму, канешне, можа абвастрыцца ўсё, што заўгодна, ўсё, што было ў чалавека дагэтуль, можа стаць горш. На гэта накладваюцца і псіхалагічныя праблемы пасля вызвалення. На дадатак, палітвязні паміраюць у месцах зняволення. З 2021 года вядома прынамсі пра 7 такіх выпадкаў. Прычыны гэтых смерцяў не расследаваліся. Условия содержания, медицинская помощь, отсутствие теплых вещей, витаминов, много чего, невозможность общаться с родственниками, да, отсутствие встреч. Система, при которой тебе не просто ограничивают какое-то количество прав, которое должно быть, а система, при которой ты в целом лишаешься всего человеческого. Напярэдадні Люксембург вылучыў міжнароднаму гуманітарнаму фонду 250 000 еўраў. Ініцыятыва паўстала летась і аб'ядноўвае праваабарончыя арганізацыі, што дапамагаюць беларускім палітвязням. Асноўны ўнёсак у бюджэт фонду зрабілі ўрады некалькіх еўрапейскіх краінаў. Нам, як грамадзянскай супольнасці, ўжо у накірунку такой рэабілітацыі, канешне, трэба думаць і ствараць нейкія такія доўгатэрміновыя механізмы дапамогі такім людзям, каб там дапамагчы ім не разава, а дапамагаць на працягу гадоў. Усё ж такі спрабаваць неяк утрымліваць іх стан, дапамагаць як бы і па здароўю, фізічнаму, ментальнаму. Агулам жа патрэбу ў дапамозе могуць мець болей за 8 000 асобаў. Менавіта столькі людзей са звестак праваабарончага цэнтру «Вясна» трапілі пад крымінальны пераслед паводле палітычных прычынаў цягам апошніх 5 гадоў. Ян Федаровіч, Белсад. Яшчэ пагаворам аб здароўі за кратамі з праваабаронцам Раманам Кісляком у студыі «Белсад» адразу пасля аб'ектыву. А цяпер да іншай тэмы. До 2029 года дзяржава перастане субсідаваць жыллёва-камунальныя паслугі насельніцтву за выключэннем цяпла і падагрэву вады. Такое рашэнне прыняў Савет міністраў між іншых планаў на бліжэйшую 5-годку. На дадзены момант жыхары Беларусі аплачваюць быццам каля 80-85 ад поўнага кошту жыллёва-камунальных паслуг. Дзяржава цвердзіць, што субсідуе тыя 15-20% выдаткаў. Пры гэтым не менш за 60% сродкаў ад планавых павышэнняў плацяжоў за ЖКХ накіруюць на павышэнне тарыфу на цеплавую энергію. Датацыі з бюджэту, рэгулявання цэнаў, кантроль мясцовых уладаў за кіраўнікамі прадпрыемстваў, а цяпер і новы фармат кіравання. У якасці чарговай спробы падцягнуць неэфектыўную беларускую прамысловасць чыноўнікі не прыдумалі нічога лепшага, як пераняць досвед з Расіі, што задумаў урад, высвятляў Антон Бяздольны.
У Беларусі хочуць стварыць 6 дзяржаўных карпарацый. Прынамсі, гэткі план прапісаны ў праграме дзейнасці ўраду на найбліжэйшую пяцігодку. Яшчэ 7 траўня праграму ў парламенце прадстаўляў асабіста прэм'ер-міністр Александр Турчин. Нам предстоит принять по меньшей мере 9 законов и внести изменения в 10 кодексов Республики Беларусь. Сёння дакумент апублікавалі на афіцыйным прававым партале. У раздзеле «Падвышэнне эфектыўнасці кіравання дзяржактывамі» вызначаныя галіны прамысловасці, у якіх праз 5 гадоў мусяць з'явіцца тыя самыя дзяржкарпарацыі. Таксама указаная колькасць прадпрыемстваў, якую туды неабходна залучыць. Цэнтралізацыя, она будзе, магчыма, азначаць нейкую большую такую вертыкальнасць у плане нейкай, ведаеце, палітычнай, ідэалагічнай такой вось працы, больше такое, менш некой такой самодеятельности на местах, а больше централизации и дисциплины, и вертикали. У Беларусі ўжо існуюць некалькі формаў аб'яднання дзяржаўных прадпрыемстваў. У 90-х улады стваралі канцэрны. Цяпер іх у краіне 5. Фармальна кіруе імі Савет міністраў. У 2010-м прыдумалі новую форму – холдынгі. Фактычна далучэнне меншых і стратных прадпрыемстваў да буйных і паспяховых. Такімі холдынгамі, напрыклад, з'яўляюцца БелАЗ, Гарызонт, Атлант. Усяго за 6 гадоў стварылі 102 такія аб'яднанні. Падпарадкаваныя ім некалькі сотняў прадпрыемстваў. Цяпер прыдумалі новую форму. Прыватызаваць гэтыя асобныя маленькія ці меншыя прадпрыемствы дзяржаве альбо не атрымалася, альбо яна перастала да гэтага імкнуцца. Магчыма, праз тое, што няма пакупнікоў, нікому беларускія актывы не патрэбныя, трэба з імі самім нешта рабіць. Фармат дзяржаўных карпарацый ужо каля 20 год існуе ў Расіі. Актыўна ствараць іх пачалі ў 2007-м. Тады, напрыклад, з'явіліся Росатам, Роснана, Ростех, банкаўскі ВБРФ. У 2015-м дадаўся Роскосмас. На піку існавалі 8 дзяржкарпарацый. Да пачатку 2020-х дажыло 6. Когда их создавали, Дмитрий Медведев называл их, ставший президентом, будущими локомотивами модернизации российской экономики. Ни в какие локомотивы они, понятное дело, не превратились, но причина все та же, да, воровство, коррупция, неопределенный статус, непонятно, кто и как должен контролировать и каковы критерии оценки успешности деятельности этих корпораций. Пры стварэнні дзяржаўных карпарацый расійскія чыноўнікі арыентаваліся на вопыт паўднёва-карэйскіх чаболяў, кангламератаў, што аб'ядноўваюць кампаніі пад адзіным кіраўніцтвам і маюць падтрыманне дзяржавы. Чаболі лічацца прычынай поспеху паўднёва-карэйскай эканомікі. Нужно, чтобы все-таки это была Южная Корея с ее культурой, с ее бэкграундом и всем прочим. Поэтому в России эта форма была признана, я повторюсь, да, тем правительством, которое назначил Владимир Путин, да и самим Владимиром Путиным, можете поднять материалы, была признана крайне неэффективной. Як будуць выглядаць беларускія дзяржаўныя карпарацыі, яшчэ вызначыць Лукашенка. До канца наступнага года ён мусіць падпісаць адпаведныя ўказы. Антон Бяздольны, Белсат. Ганебны для Лукашэнкі і лёсавызначальны для найноўшай гісторыі Беларусі. Роўна 30 гадоў таму адбыўся рэферэндум. Яго вынік – замацаванне інтэграцыі з Расіяй, змена дзяржаўных сімвалаў на блізкія да савецкіх і статус другой дзяржаўнай для расійскай мовы. Небяспеку для незалежнай Беларусі ад гэтай ініцыятывы Лукашэнкі ў 1995-м бачылі дэпутаты парламенту. Як скончылася спроба абараніць нацыянальныя інтарэсы і да чаго прывялі змены пасля рэферэндуму, нагадае Ірына Драфічук. Першаму рэферэндуму Лукашэнкі 30 гадоў. Пытанні, што цалкам змянілі лёс нашай краіны. Пра наданне расійскай мове статусу дзяржаўнай нароўні з беларускаю, пра прыняцце новай дзяржаўнай сімволікі, пра эканамічную інтэграцыю з Расіяй і пра магчымасць прэзідэнта распусціць парламент. Рэферэндум праводзіўся з парушэннем шэрагу законаў. Пытанні статусу мовы і права прэзідэнта распускаць парламент вымагалі зменаў у Канстытуцыю, а для гэтага за іх павінны былі прагаласаваць не менш як 2/3 спісачнага складу выбаршчыкаў. Не тых, хто прыйшоў на ўчасткі, а спісачнага складу. А гэтых лічбаў Лукашэнку на рэферэндуме нават па афіцыйных дадзеных набраць не ўдалося. Да таго ж артыкул 148 Канстытуцыі забараняў уводзіць змены ў тую самую Канстытуцыю ў апошнія 6 месяцаў дзеяння Вярхоўнага Савету. А трэці артыкул закону аб рэферэндуме наўпрост забараняў выносіць на галасаванне пытанне аб мове.
Рыхтаваўся рэферэндум у атмасферы цэнзуры, антынацыянальнай прапаганды і несумленнага супрацьстаяння. За месяц да яго правядзення падчас абмеркавання ў парламенце 19 апазіцыйных дэпутатаў пачалі галадаванне супраць парушэнняў Канстытуцыі. Уначы, праігнараваўшы іх на недатыкальны статус, іх збілі і выкінулі з будынку. У выніку было гвалтоўна спыненае нацыянальнае адраджэнне, беларуская мова загнаная ў гета, парламентарызм знішчаны, а краіна палітычна і эканамічна прывязаная да Расіі. Пасля надання расійскай мове статусу дзяржаўнай улады адкрыта заняліся русіфікацыяй. Калі ў год рэферэндуму па-беларуску навучаліся 40% школьнікаў, то праз 10 гадоў 23, а сёння каля 10%. Колькасць беларусаў, якія лічаць сваёй роднай мовай беларускую, за 20 гадоў знізілася больш як на 20% пунктаў. Калі не вяртаць беларускай мове статус адзінай дзяржаўнай, то, канешне, істотнага паляпшэння сітуацыі мы не ўбачым, нават пры дэмакратычных зменах у Беларусі. Бо натуральна, што большасць людзей ўжо прывучаная размаўляць па-руску, спажываць выключна рускамоўны контент у СМІ, у забаўляльнай прадукцыі. Герб, пагоня і бел-чырвона-белы сцяг, што дзяржаўнымі сімваламі былі ўсяго 4 гады, знялі з урадавых будынкаў, нават не дачакаўшыся афіцыйных вынікаў рэферэндуму. Пры гэтым нацыянальныя сімвалы сталі і сімваламі апазіцыі да лукашэнкаўскіх уладаў, асабліва масава падчас паслявыбарчых пратэстаў у 2020-м. Просто аказалася, што адзіным сімвалам, які дэманстраваў бы апазіцыйнасць, які б быў знакам апозіцыйнасці, бел-чырвона-белы сцяг. Таму ён і з'явіўся на пратэстах і стаў дамінуючым. Рэжым жа пачаў актыўна насаджаць чырвона-зялёную сімволіку. Постсавецкі сцяг вешалі на аўтазакі, збіралі афіцыйныя мітынгі. Працягваецца гэты працэс да сёння. Будуюцца агромністыя флагштокі, ладзяцца пампезныя святы. Маўляў, вось наш сцяг, ён дамінуе, ён сцвярджаецца і менавіта у выглядзе гэтага сцяга улады хочуць замасаваць перамогу свайго рэжыму. Але паколькі рэферэндум 1995 года быў антыканстытуцыйным, то дастаткова адмяніць яго пастановы, каб вярнуць належны статус і нацыянальным сімвалам, і беларускай мове, кажуць адмыслоўцы. Ірына Дарафейчук, Белсат. Наступствы рэферэндума 1995 для беларускай мовы і адукацыі мы абмяркуем неўзабаве ў студыі Белсат з дарадцай Святланы Ціхановскай па пытаннях адукацыі, навукі. Тацяны Шчыцовай не прапусціце. Ну а мы перайдзем да іншай тэмы. Папа Леў XIV сустрэўся з дэлегацыяй беларускіх грэка-каталікоў падчас адной з першых аўдыенцыяў у свайго пантыфікату. Ён заклікаў святароў усходніх каталіцкіх цэркваў захоўваць традыцыі, што маюць унікальную духоўную і літургічную спадчыну, асабліва ў кантэксце сучасных выклікаў у дыяспары. Я хацеў бы згадаць словы папы Льва XIII, які першым задакументаваў, што справа збаўлення чалавека пачалася на ўсходзе. Вам належыць унікальная і прывілеяваная роля першапачынальнікаў у кантэксце зараджэння касцёлу. Грэка-каталіцкую супольнасць Беларусі на аўдыенцыі прадставіў архімандрыт Сергей Гаек і трое святароў: айцец Андрэй Абламейка, айцец Андрэй Крот і айцец Яўген Усошын. Апошнія гады каталіцкі касцёл сутыкаецца з рэпрэсіямі з боку рэжыму. Сярод палітвязняў ёсць два святары: ксёндз Генрых Хакалатовіч і айцец Анджэй Юхневіч. Дзесяткі святароў прайшлі праз арышты і штрафы. Больш як 2,5 года ў Менску зачынены чырвоны касцёл, дзе ў тым ліку маліліся грэка-каталікі. За некалькі гадзінаў беларусы сабралі сродкі на лекаванне пісьменніцы Святланы Курс. У 53-гадовай аўтаркі раману «Па што ідзеш, воўча» выявілі рак яечніка з метастазамі. Пра хваробу Святлана Курс, таксама вядомая пад псеўданімам Ева Вежнавец, публічна апавяла напярэдадні і звярнулася па дапамогу. Хоць лекаванне пісьменніцы збольшага бясплатнае, на іншыя выдаткі ў часе барацьбы з хваробою спатрэбіцца сума не меншая за 10 000 еўраў. Збор адкрылі на платформе Байсол, і за некалькі першых гадзінаў беларусы сабралі патрэбную суму. Збор працягваецца. Падтрымаць Святлану Курс ды іншых беларусаў у цяжкой сітуацыі можна на старонцы baisol.org.
Ужо заўтра ў Турцыі маюць адбыцца перамовы Украіны і Расіі. Фармат іх, аднак, дагэтуль невядомы. Уладзімір Зеленскі ўжо ў Анкары і чакае там Пуціна. Падштурхнуць агрэсара да беспасярэдняга ўдзелу ў перамовах збіраецца нават прэзідэнт Бразіліі Лула да Сілва, які прыбыў сёння з візітам у Маскву. Расійскі ж бок пацвярджае свой удзел, але дагэтуль не абвясціл уласнага прадстаўнічага ўзроўню. У сваю чаргу Еўразвяз ухваліў новы пакет санкцыяў супраць Расіі. Ці ўдасца бакам дамовіцца пра спыненне агню, Уладзіслаў Корсак. Расійская дэлегацыя будзе чакаць украінскі бок у чацвер у Стамбуле, заявіў прэс-сакратар Пуціна Дмітрый Пяскоў. На пытанне, хто менавіта будзе прадстаўляць Расію на мірных перамовах, ён адказваць не стаў. Рабочие встречи. Між тым, Уладзімір Зеленскі гатовы сустрэцца ў Анкары менавіта з Пуціным. Той жа дагэтуль маўчыць. Я адразу хочу сказаць, калі Пуцін прылятае ў Стамбул, а не ў сталіцу. Я перадаў сігнал прэзідэнту Эрдагану, і турэцкі бок гатовы, што мы з прэзідэнтам Эрдаганам паляцім у Стамбул. У любым выпадку мы зробім усё, каб гэтая сустрэча адбылася. Украінскі прэзідэнт заклікаў наведаць Турцыю таксама і Дональда Трампа, бо гэта можа стаць дадатковай матывацыяй для Пуціна не пазбягаць сустрэчы. Амерыканскі ж прэзідэнт не выключае свайго ўдзелу ў перамовах, цытата, каб выратаваць жыцці. Паводле крыніцы ў Washington-Post замест Пуціна прадстаўляць расійскі бок у Анкары будуць кіраўнік МЗС Сергей Лаўроў і памочнік Пуціна Юрый Ушаков. Не будет вести Зеленский переговоров с Лавровым, потому что это не его уровень. Он уже заявил, что переговоры он может вести только с Путиным. Будут другие люди, соответственно, будет такой же статусный уровень с украинской стороны. Будет Лавров, с нашей стороны Сибига, вот будет Ушаков, с нашей стороны будет Ермак. Для украінскага боку галоўнымі тэмамі заўтрашніх перамоваў ёсць прыпыненне агню і абмен палоннымі ў фармаце ўсіх на ўсіх. Паводле прэзідэнта Украіны немагчыма прыйсці да згоды ва ўсіх астатніх пытаннях адразу. Сначала прекращение огня, потом все остальное. То есть вот для Украины этот вопрос ключевой. Что касается территориального вопроса, я выскажу свою субъективную точку зрения, я давно об этом говорю. Я не вижу никаких возможностей найти компромисс по территориальному вопросу. У выпадку, калі агрэсар не пойдзе на спыненне агню, Еўразвяз гатовы ўводзіць новыя абмежаванні. Сёння амбасадары ЕЗ ухвалілі 17-й пакет санкцыяў супраць Расіі. Паводле неафіцыйнай інфармацыі, санкцыі закрануць расійскі ценевы флот, а менавіта амаль 200 суднаў разам з нафтавымі танкерамі. Достанется и посередникам у абыходзе ранейшых санкцыяў кампаніям з Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў, Сербіі, В'етнаму, Узбекістану і Турцыі. Казаў пра ўзмацненне ціску на Расію у выпадку правалу заўтрашніх перамоваў і прэзідэнт ЗША. Вось зараз якраз ёсць цудоўны момант паказаць, што я магу ўчыніць Расіі, калі казаць ейную моваю, кузькіну маць. Гэта азначае, я магу зрабіць так, што эканамічна ёй будзе вельмі балюча. І вось у Трампа два варыянты. Альбо гуляцца далей у адказнасць абодвух бакоў за вайну, або нешта рэальна рабіць. І які з іх ён набярэ, пабачым ужо заўтра. Ужо дзейныя санкцыі не прымусілі Пуціна спыніць ягоную захопніцкую вайну. Таму прыйшоў час задушыць эканоміку Расіі, заявіў сёння міністр Еўропы і замежных справаў Францыі Жан-Наэль Баро. Тым часам ва ўкраінскіх Сумах ратаўнікі змагаюцца з наступствамі чарговага расійскага абстрэлу. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Пагроза трыбуналу ўжо існуе для Пуціна, а ў перспектыве магчымая і для Лукашэнкі. Еўразвяз пачынае працу над стварэннем міжнароднай прававой установы, што будзе караць агрэсараў і суагрэсараў таксама, адказных за рашэнне распачаць вайну супраць іншай дзяржавы. Больш пра гэта Алесь Сіліч, які наведаў спатканне кіраўнікоў МЗС краінаў сябровак Рады Еўропы. Галоўная падзея сённяшняй сустрэчы міністраў замежных справаў дзяржаў чальцоў Рады Еўропы тут у Люксембургу адбылася яшчэ раніцай. Дзяржаўны сакратар МЗС Украіны Александр Карасевич перадаў афіцыйны ліст генеральнаму сакратару Рады Еўропы Алену Берсе з просьбай стварыць спецыяльны трыбунал для расследавання злачынства агрэсіі супраць Украіны.
Гэта першы фармальны крок да стварэння міжнароднай правовой установы, якая згодна з ідэяй мусіць прыцягнуць да адказнасці палітычнае і ваеннае кіраўніцтва Расіі. Як высветлілася сёння, не толькі Расіі. Такім чынам Еўропа рушыць да таго, каб упершыню з 40-х гадоў мінулага стагоддзя стварыць ваенны трыбунал, які пакарае палітыкаў за развязаную вайну. І хоць розніца з Нюрнбергам істотная, вайна ва ўкраіне ўсё ж працягваецца, праца над трыбуналам пачынаецца ўжо цяпер. І нават замірэнне, калі будзе мець месца, не ў стане яе спыніць. І сёння было падкрэслена, што на лаву падсудных можа сесці і Лукашенка. Прыцягненне да адказнасці Лукашэнкі гэта вельмі прынцыповая пазіцыя і ўжо сабраныя шматлікія доказы таго, што Лукашенко ўдзельнічаў у гэтым, працягваем гэты доказы збіраць. І я разумею, што гэтыя працэсы прыцягнення да адказнасці яны могуць быць доўгімі, але гэта вельмі моцны сігнал дыктатарам, што іх злачынствы, ваенныя злачынствы яны не застануцца без наступстваў. Спадар Лукашенко адзін з тых, хто мусіць несці адказнасць за злачынствы, якія ён учыніў. У адпаведнасці з пастановай парламенцкай асамблеі Рады Еўропы мы пачалі і будзем далей рушыць да стварэння і пачатку працы гэтага важнага трыбуналу, міжнароднага трыбуналу. І Лукашенко сярод тых, хто падлягае суду. На што будзе здольны такі трыбунал? Ён будзе мець мандат толькі на пераслед за злачынства агрэсіі, пастанову кіраўніцтва дзяржавы пачаць вайну з парушэннем статуту ААН. Вось чаму, на адрозненне ад Гаагскага трыбуналу, ён не вымагае юрысдыкцыі над тэрыторыяй Расіі. Дастаткова фактаў палітычнай волі. Украіна настойвае, што Лукашенка таксама ўдзельнічаў у гэтым злачынстве, бо забяспечыў тэрыторыю, інфраструктуру і падтрыманне для расійскага нападу. Што далей? Цяпер неабходныя некалькі этапаў юрыдычнай працы, зацвярджэнне устаноўчых дакументаў трыбуналу і іх ратыфікацыя дзяржавамі-чальцамі Рады Еўропы, непасрэднае стварэнне трыбуналу, а затым адкрыццё пашыранага пагаднення для яго падпісання іншымі дзяржавамі. Украінскі бок спадзяецца, што трыбунал зможа пачаць сваю працу ўжо ў наступным 2026 годзе. Эксперты, аднак, адзначаюць праблему імунітэту. Немагчыма прыцягнуць кіраўнікоў дзяржаваў да адказнасці, пакуль яны пры ўладзе. Але міжнароднае права мяняецца, нават тройка плюс адзін Путін, Мішустін, Лаўроў і Лукашенка не можа разлічваць на бясконцы імунітэт. Паралельна з тэмою трыбуналу міністры абмеркавалі абарону правоў чалавека, свабоду выказвання думак, барацьбу з дэзінфармацыяй, гандлем людзьмі, бяспеку журналістаў і правы дзяцей. Алесіліч, Белсат, Люксембург. Гэткімі былі навіны ў аб'ектыве. Наперадзе студыя «Белсат», якую мы правядзем разам з Алесем Залеўскім, які, уласна, ўжо далучыўся да мяне. Вітаю. Вітаю, гаспадарства. Сёння з праваабаронцам Раманам Кісляком абмяркуем новы закон. Выракі расійскіх судоў будуць абавязковыя для выканання ў Беларусі і наадварот. Па кім ударыць гэта ў першую чаргу. А таксама сумныя вынікі рэферэндуму 30 год таму. Сёння толькі 8% дзяцей у Беларусі навучаюцца на беларускай мове. Прафесарка Тацяна Шчыцова будзе з намі на сувязі. І пакуль гаспадарства буду прэзентаваць самыя важныя публікацыі на старонцы belsat.eu, у нашым чаце трансляцыі заклікаю ананімна прагаласаваць. Якая роля беларускай мовы у сучаснай Беларусі? Што можна купіць у краме за 100 рублёў? І ці можа сям'я пражыць тыдзень на гэткую суму? Нашыя калегі з інтэрнэт-рэдакцыі падхапілі папулярны тренд з беларускіх сацыяльных сетак. У межах эканамічна-гастранамічнага эксперыменту яго аўтары ўзялі сярэднестатыстычную беларускую сям'ю, якая складаецца з 2 дарослых і падлетка, закупіліся ў інтэрнэт-краме на 100 рублёў і папрасілі вядомага доктара і аўтара кніг пра здароўе Андрэя Белавешкіна ацаніць пакупкі. Дарэчы, міжволі эксперыментатары падсвятлілі і праблему нястачы бульбы ў Беларусі. Пры складанні першых 2 спісаў яе наагул не было ў продажы. І толькі ў часе 3-й спробы бульба з'явілася, што, праўда, маленькая і больш як за 4 рублі за кілаграм. Што ж трапіла ў кошык і наколькі здаровы аказаўся тыднёвы рацыён, чытайце на сайце belsat.eu. Ліся за нелаяльных крызіс-менеджераў. А вось пра планы ўзяцца ўрэшце за карумпаваных нічога не чутно.
Міністэрства эканомікі вынесла на грамадскае абмеркаванне праект пастановы Савету міністраў аб зменах у сістэме атэстацыі і пераатэстацыі антыкрызісных кіраўнікоў. Каб не было аніякіх розначытанняў, чыноўнікі патлумачылі мэту дакументу: удасканаленне сістэмы атэстацыі і пераатэстацыі, а таксама допуск да працы, цытата, толькі кваліфікаваных спецыялістаў са станоўчым стаўленнем да дзяржаўных і грамадскіх інстытутаў канстытуцыйнага ладу. Канец цытаты. То бок, як тлумачыць юрыст Михаил Кірылюк, чыноўнікі наўпрост кажуць: калі знойдзецца такі, то мы яму яшчэ і атэстат анулюем. Паводле нашага суразмоўцы, гэткія прапановы Міністэрства эканомікі тлумачацца спробамі выслужыцца і прадэманстраваць лаяльнасць уладам. Вось вам і антыкрызісная захада. Падрабязней пра гэтае ды іншыя палажэнні дакументу чытайце на сайце belsat.eu. Як сёння вызваліць палітычных вязняў? Тэма, якая ўсцяж выклікае гарачыя дыскусіі паміж прыхільнікамі перамоваў з Лукашэнкам толькі пасля вызвалення ўсіх палітзняволеных і тымі, хто кажа пра патрэбу спрабаваць дамаўляцца з уладамі пра вызваленне хоць кагосьці з закладнікаў ужо сёння. У якасці аргументу ў гэтай зацятай дыскусіі аўтарка інтэрнэт-старонкі Белсату Наста Захарэвіч згадвае смерць былой палітзняволенай Ганны Кандраценкі. Яшчэ ў калоніі ў Ганны дыягнаставалі рак, аднак хвароба не зрабілася нагодаю для ейнага датэрміновага вызвалення. Адпаведна, жанчына доўгі час была дужа абмежаваная ў магчымасцях лекавацца. Пасля вызвалення яна пражыла крыху больш за паўгода. Але калі б яе вызвалілі раней, у яе было б больш шансаў выжыць. Гэта было б істотна, незалежна ад таго, ці працягваліся б увогуле ў краіне палітычныя рэпрэсіі. Падрабязней чытайце на сайце belsat.eu. Яшчэ адно аўтарскае меркаванне на нашай інтэрнэт-старонцы. Любаўнёва звяртаецца да гісторыі вядомай актывісткі Ніны Багінскай, якую ўлады збіраюцца судзіць паводле крымінальнай справы, ушчатай за шматлікія затрыманні і адміністратыўныя выракі. Крымінальная справа можа абярнуцца для 78-гадовай пенсіянеркі трагедыяй. Паводле закону асуджаныя да хатняй хіміі мусяць працаўладкавацца. Аднак Ніна Багінская даўно на заслужаным адпачынку і мае права не працаваць. У выніку жанчыне сталага веку пагражае не хатняя хімія, а турма. Што на практыцы можа азначаць для Ніны Багінскай пазбаўленне волі? Пенсіянерка мае шэраг сур'ёзных цяжкіх хранічных захворванняў. Лекары папярэдзілі, што працэдуры неабходна перыядычна паўтараць, каб можна было хаця б начамі не прачынацца ад нясцерпнага болю. Але хто гэта будзе рабіць у турэмных умовах? І што такое трываць пякельны боль з хворым сэрцам? І якое лячэнне можа атрымаць у турэмных умовах пажылы цяжкахворы чалавек? Мы ўсе ведаем адказы на гэтыя пытанні, але няма адказу на галоўнае. Як выратаваць чалавека, які лічыць, што сёння ягонае месца ў сваёй краіне са сваім народам? І з'язджаць спадарня Ніна не збіраецца. Цяпер апошняе слова ў гэтай справе за судом. Падрабязней чытайце на сайце belsat.eu. Ці ёсць у Беларусі альтэрнатыва цяперашняй русіфікацыі, а таксама як новы закон аб узаемным прызнанні судовых рашэнняў паміж Беларусю і Расіяй паўплывае на бяспеку беларусаў у гэтых краінах? А гэтае пытанне мы абмяркуем неўзабаве з топавымі экспертамі рэгіёна. А пакуль да нашай першай тэмы ў студыі Белсат, нагадваю спадарства пра лайкі для нашай трансляцыі, калі вам бяспечна. Гэта вельмі нам дапаможа ў распаўсюдзе гэтага відэа, навінаў па-беларуску і без цэнзуры. Ну і таксама прыняць удзел у нашай ананімнай апытанцы ў чаце трансляцыі. Мы пытаемся пра тое, сёння беларуская мова ў Беларусі гэта што? Цікавыя варыянты адказаў і ўжо можна глядзець на першыя вынікі. Ну і вітаем агулам усіх удзельнікаў нашага чата. Так, спадарства, галасуйце, мы абавязкова распавядзем пра вынікі ў нашым эфіры і вы можете падтрымаць нашу працу, толькі карыстайцеся тэхналогіяй VPN, калі ласка. І да нашай тэмы. На фоне трагічных навінаў аб смерцях былых палітвязняў пасля адбывання пакарання Святлана Ціхановская ў Люксембургу з высокімі палітыкамі абмеркавала стварэнне адмысловага трыбуналу датычна Александра Лукашенка.
Падчас свайго візіту яна сустрэлася з прэзідэнтам парламенцкай асамблеі Рады Еўропы Тэодорасам Русопулесам і выступіла перад міністрамі замежных справаў краінаў-чальцоў Рады Еўропы. У цэнтры размовы неабходнасць прыцягнуць Лукашэнку да адказнасці праз стварэнне спецыяльнага міжнароднага трыбуналу, які мог бы быць маральным і юрыдычным адказам на злачынствы рэжыму. Таксама абмяркоўваліся магчымасці маніторынгу выканання люксембургскіх рашэнняў і магчымасць юрыдычнага аналізу праекту Канстытуцыі Новай Беларусі. У часе сустрэчы з віцэ-прэм'ерам Люксембургу Ксавіе Бетэлем было абвешчана, што гэтая краіна вылучыць 250 тысяч еўраў на лячэнне і рэабілітацыю беларускіх палітвязняў праз міжнародны гуманітарны фонд. Гэтая тэма, а таксама новы закон, так, які аб'ядноўвае фактычна суды ў Беларусі і Расіі. Цяпер выракі будуць раўназначныя так у гэтых краінах выконвацца. Гэта мы ўсе тэмы абмяркуем з нашым госцем, праваабаронцам Раманам Кісляком. На відэасувязі, Вітаем канешне. вас. Прывітанне, Раман. Прывітанне. Раман, ну, пачнем, напэўна, вось ад гэтай навіны з Люксембургу, якая сёння прыйшла. Святлана Ціханаўская ініцыюе, ці там яны сумесна далучаецца да ўкраінскай ініцыятывы па стварэнню гэтага трыбуналу датычна Александра Лукашэнка. Як праваабаронцы агулам ставяцца да гэтай ідэі, наколькі яна эфектыўна, якія ў яе могуць быць перспектывы? Ну, бо тут трыбунал, фактычна пакаранне для Лукашэнка, так, а яшчэ мы памятаем, там пару тыдняў таму все праваабаронцы наадварот звярталіся да Александра Лукашэнка з просьбай, заклікам, так, там, каб амністыя ўлічыла таксама і палітвязняў. То бок, вось, якое у вас стаўленне і што нас чакае ў звязку з гэтым трибуналом? Ну да, я не могу говорить за всех правооборонцев, это понятно. Я могу свое мнение высказать. Ну, сама идея хорошая, потому что, в общем-то, нарушения прав человека, они не заканчиваются их прекращением, да, то есть необходимо и возместить все вредные последствия, в том числе и привлечь виновных, которые виновны в самых тяжких нарушениях прав человека, в преступлениях против мира или человечества. Поэтому, конечно, эта идея хорошая, но я наблюдаю за проработкой такой же идеи в отношении Путина и чиновников Российской Федерации. И она, скажем так, они в глубокой проработке, еще нет всего понимания, как это будет работать, и нет уже как бы готовой концепции. Поэтому, ну, конечно, важно над этим работать. Ну да, то пакуль што, прынамсі, хіба што это будзе працаваць як такі інструмент палітычнага ціску, так, на палітыкаў, у дадзеным выпадку Александра Лукашэнкі. Ідзем далей да палітвязняў смерці пасля... Я извиняюсь, так. Нет, если такой трибунал будет создан, это будет юридический механизм, это не политический инструмент, это должен быть юридический механизм, и поэтому есть сложности. Если просто бы создать политический механизм, было бы гораздо проще, он, возможно, был создан. Как раз в этом и проблема, что это создается такой ad-hoc, специально для случая, не постоянно действующего, а вот для конкретной ситуации в Беларуси создается такой трибунал, и в этом масса сложностей. Вы знаете, вот трибуналы, которые работали над нацистской Германией, преступлением нацистской Германии, Нюрнбергские трибуналы, так сказать, и токийские, то есть примеры есть, но есть масса сложностей, в том числе и какой вес будет этого трибунала, и решения будут приниматься, насколько они будут весомы для различных стран, чтобы ловить и привлекать к ответственности преступников, которые признают трибунал. Яшчэ пытанне, наколькі хутка гэта ўсё будзе зарганізавана, ці не адбудзецца так, што Путін і Лукашенко падсцеляць сабе саломінку для того, каб не быць... Мінімізаваць наступствы, да, напрыклад, гэтага. Да, гэта не будзе хутка, гэта все працяглы час будзе трываць, конечно. Так, ну і тады, можа, да канкрэтаў, так, што мы маем на сёння ўжо. Люксембург выдае 250 тысяч еўраў, так, для палітвязняў беларускіх. Шмат дыскусіяў у інтэрнэце і ў сацыяльных сетках датычна таго, што вось там апазіцыя грошай у дэмакратаў, хто скраў, хто не скраў, дзе яны падзеліся, всім не хапае. Вось гэтая сума, гэта многа, мала для палітвязняў. Наколькі это можна, як это можна ацаніць? І колькі трэба, скажам так? На рэабілітацыю я маю на ўвазе, да, бо мы ж размаўляем в кантэксце
ўжо другога выпадку, так, нам вядомага вот сталу, который Смерці пасля вызвалення з закратаў. Да, і менавіта, я так разумею, гэта простое, што вось не было вось этой рэабілітацыйнай сістэмы, можа, нейкай наладжанай, ці яшчэ, каб людзі, якія выходзяць з гэтых нелюдскіх умоваў, так, змаглі неяк аднавіць хоць як сваё здароўе. Ну, у вас же было вот в программе, я слышал как раз разговор о том, что люди заболевают, и конечно, тюрьма, СИЗО, колония – это не курорт, это не спа-центр, и, конечно, это не добавляет здоровья, а наоборот. Поэтому вопрос, в какой степени реабилитации. Если реабилитация полностью медицинская, это достаточно сложный процесс, когда люди получают заболевания новые или ухудшаются хронические заболевания, люди умирают. И надо говорить о том, что, в общем-то, потерпевшие не только те, кто сидят в тюрьме, но и те, кто родственники, которые их ждут, они тоже страдают, они тоже получают заболевания. Об этом тоже важно говорить. Поэтому, конечно, 250 тысяч, на мой взгляд, вот это не такая большая сумма. Конечно, люди тратят гораздо больше и на лечение, и на восстановление, и на психологов, психотерапевта или даже психиатров. Поэтому думаю, что придется привлекать еще больше средств. Но это хорошо, что есть страны, есть организации, которые готовы спонсировать это наши действия. Так, это далеко не одна краіна, так, мы ведаем уже про такія ініцыятывы з боку Норвегії, так, і з боку Швеції таксама. І фонд нават быў адмыслова створаны. Юля, калі ёсць яшчэ пытанне? Так, я вось у выпадку у такой сітуацыі, калі дзень за днём запар мы чуем пра смерці палітвязняў. Уласна, такія выпадкі, калі чалавек сканаў пасля вызвалення, ці яны праваабаронцамі залічваюцца як злачынствы, якія можна таксама скіраваць у Гаагу, якія могуць быць залічаны як злачынства супраць чалавечнасці, якія здзейсніў рэжым Лукашэнка. Ну і адпаведна пасля кампенсацыі, каб сваякі іх маглі дамагацца нейкім чынам у будучыні нейкай. Гэта настолькі складана даказаць, што гэтыя выпадкі не могуць трапляць. Ну, вы мне сложный вопрос задали. Я, может быть, за 3-5 минут не смогу. Вот квалификацию, да, то есть это квалификация, над квалификацией надо работать, безусловно. Конечно, на мой взгляд, что если все случаи необходимо расследовать, чего не происходит, да, вот в частности, случай с Витольдом Ашурком, скоро 21 мая, годовщина, и надлежащего расследования не было проведено. Во-первых, все случаи должны расследоваться. Если не проводят власти, должны проводиться другие, да, расследования, выяснять, что и как происходило. Во-вторых, конечно, можно квалифицировать с точки зрения Уголовного кодекса Республики Беларусь и также с точки зрения преступлений, которые признаются в международном праве, преступления против человечности. Вот как раз массовые пытки или такие репрессии, которые приводят к массовой миграции, такие принуждение к выезду из страны массовое, все это признается международным правом как преступление против человечности. И у Беларуси есть артикул отповедный, так само, у белорусским УПК. Конечно. Да, они есть. Статьи есть. Вопрос в том, каким образом те или иные действия конкретных лиц будут квалифицированы в соответствии с Уголовным кодексом Республики Беларусь и международным правом. Добре, да іншых тэмаў, таксама юрыдычна і законам, і звязаныя з бяспекай. Так, тут вот гаворка пра трыбунал, які толькі яшчэ ствараецца, толькі ініцыятыва, а ўжо ёсць канкрэтна рэалізаваны закон, ну, і так, калі метафарычна, Беларусь і Расія адна турма, толькі вот камеры розныя, бо дэпутаты Палаты прадстаўнікоў прынялі закон об ратыфікацыі пагаднення паміж Беларусі і Расіяй аб узаемным выкананні судовых пастановаў. Дакумент быў падпісаны летась у снежні ў Маскве і цяпер афіцыйна становіцца часткай заканадаўчага поля абедзвюх краінаў. Сутнасць пагаднення – гэта спрасціць і паскорыць выкананне судовых пастановаў у грамадзянскіх крымінальных справах і ў частцы грамадзянскіх пазоваў. Гэта датычыць у прыватнасці выплаты грошай паводле пастановы суда, кампенсацыі дзяржаўнага мыта, судовых выдаткаў. Цяпер не спатрэбіцца дадатковая працэдура прызнання пастановы суда. Яна будзе выконвацца ў суседняй краіне гэтак жа, як і у сваёй, то бок аўтаматычна лічы. Роман, як вы ацэньваеце гэты закон, па кім он ударыць першую чаргу, што гэта значыць для бяспекі беларусаў, бо, на мою думку, гэта значыць, што цяпер расійскі суд можа асудзіць любога беларуса, нават калі ён у Беларусі знаходзіцца. І, ну, вось раскажыце, што значыць гэты закон?
Да, давайте немножко расскажу, потому что тут может быть возникать страхи, которые не основаны. Необходимо, конечно, читать. Это называется соглашение между Республикой Беларусь и Российской Федерацией о взаимном признании судебных решений. Это соглашение касается только гражданских дел и уголовных дел в части гражданского иска, но не касается уголовных приговоров. То есть оно не касается административных, не касается вопросов там арбитражных и брачно-семейных. То есть там в другом порядке обеспечивается выполнение. Конечно, это гражданские вопросы, это иски, это, возможно, какой-то ущерб, вред, который признала, допустим, Республика Беларусь, человек уехал в Российскую Федерацию, и для того, чтобы вот в нынешнем порядке, для того, чтобы взыскивать, конечно, необходимо определенное признание, определенная процедура, она достаточно длительная была, и чтобы в Российской Федерации признали необходимость применения того или иного решения. Сейчас это упрощается. Достаточно решения с гербовой печатью, если это на белорусском языке, прикладывается перевод на русский язык, и, конечно, это упрощает взыскание средств, прежде всего, взыскание средств, каких-то действий. То есть это больше так для бизнеса необходимо будет рассматривать и семьям. Для бизнеса, для гражданских, да, это больше, конечно, надо рассматривать с точки зрения вот этой так называемой интеграции. То есть мы потихоньку сползаем в объятия России, и в том числе в части исполнения судебных решений, оно, конечно, значительно упростит всю процедуру. Дзякуй вялікі, Роман, за дакладны каментар па бягучых такіх нашых юрыдычных справах. Роман Кісляк, праваабаронца і юрыст, быў госцем студыі Белсат. Да сустрэчы в наступных эфірах. Ну а мы да іншай тэмы. У 30-ю гадавіну рэферэндуму аб замене герба пагоні на савецкі сімвал і абмежавання беларускай мовы нашыя калегі з позірку па выніках аналізу дадзеных Белстаты прыйшлі да шакавальных высноваў. Толькі за апошнія 10 гадоў у Беларусі на траціну дзяцей стала менш навучацца на беларускай мове. Колькасць вучняў, якія атрымліваюць адукацыю па-беларуску, за дзесяцігоддзе скарацілася амаль на 35%. На гэтым фоне колькасць вучняў з навучаннем па-расейску вырасла больш чым на 22%, дасягнуўшы амаль 1 мільёна асобаў. Асабліва вострая сітуацыя ў Віцебскай, Магілёўскай і Гарадзенскай вобласцях, дзе беларускамоўная адукацыя страціла амаль палову вучняў. Прычыны не толькі ў выбары бацькоў, але і ў дзяржаўнай палітыцы. Назіральнікі звязваюць пачатак дзяржаўнай палітыкі русіфікацыі Беларусі з рэферэндумам, што адбыўся ў 1995 годзе. Запытанкі, можа, пачнем. Так, мы зноў у студыі Белсат. І спадарства, час, каб спраўдзіць ваши вынікі вашага галасавання на Ютубе і так. Пакуль наша спікерка Тацяна Шчыцова, прафесарка, так і дарадца Святланы Ціхановскай па справах адукацыі, рыхтуецца да сувязі, там тэхнічныя пакуль што у нас праблемы. Звярніце ўвагу, калі ласка, на нашу апытанку, яна якраз на гэтую тэму. Ну і давай, можа быць, некалькі словаў скажам пра вынікі. Мы пыталіся пра стан беларускай мовы ў цяперашняй Беларусі, што гэта? Гэта модна і прэстыжна размаўляць па-беларуску, гэта небяспечна, бо ўсе мы ведаем, як беларускія сілавікі ставяцца да беларускай мовы варожа, і гэта ўжо выклікае падазрэнне. Навошта яна? Такое пытанне. З кім размаўляць практычна є сэнс? І таксама гэта проста прадмет у школе. Такія варыянты адказаў, сябры, галасуйце, і пазней мы агучым. Так, ну пакуль што самы асноўны, так, канешне, вынік гэта тое, што небяспечна. Зараз гэта таксама абмяркуем. Спадарня Тацяна, вечар добры. Не чуваць, зноў, не чуваць. Тацяна знікла, але я спадзяюся, яна зараз з'явіцца. Але меркаванне пра рэферэндум 1995 года Белсату выказаў дэпутат Верхоўнага Савету 12-го склікання Сергей Навумчык. Спадарства, давайте паслухаем. На рэферэндуме былі парушаны дзесяткі артыкулаў Канстытуцыі законаў. Дзесяткі.
Чаго варта адно толькі збіццё дэпутатаў парламенту. Нарэшце, пытанне статусу мовы і права прэзідэнта распускаць парламент вымагалі зменаў Канстытуцыю, а для гэтага за іх павінны былі прагаласаваць не менш як 2/3 спісачнага складу выбаршчыкаў. Не тых, хто прыйшоў на ўчасткі, а спісачнага складу. А гэтых лічбаў Лукашэнку на рэферэндуме нават па афіцыйных дадзеных набраць не ўдалося. Так, менавіта вынікі рэферэндуму 1995 года паводле многіх назіральнікаў ёсць тыя карані сённяшніх праблемаў з русіфікацыяй. Я нагадваю, толькі 8% дзяцей у Беларусі навучаюцца па-беларуску яшчэ 15 год таму, так, гэта было каля 30% дзяцей. Ну і калі казаць пра лічбы, то гэта не значыць, што стала менш навучацца за апошнія 10 год, бо менавіта такія вынікі на траціну нібыта менш дзяцей навучаюцца па-беларуску, таму што менш дзяцей агулам не. Пры гэтым на 23% дзяцей сталі больш вучыць расейскую мову ў нашай краіне. І ці гэта ёсць той вынік рэферэндума 1995 года, я нагадваю спадарству, так, пакуль што чакаем спадарню Тацяну, яна зараз далучыцца да нас, бо мы хацелі абмеркаваць, наколькі тыя вынікі паўплывалі, бо той рэферэндум датычыў і першае пытанне, ці згодны вы з наданнем рускай мовы аднолькавага статусу з беларускай, і падтрымалі яе, увага, бальшыня, паводле афіцыйных дадзеных, бальшыня тых, хто прыйшоў галасаваць на рэферэндум, але гэта, як і сказаў спадар Навумчык, сапраўды складала толькі 53,9% ад усіх выбаршчыкаў агулам у Беларусі, таму ён не канстытуцыйны. Можаце сабе ўявіць, што той факт, што ў нас две дзяржаўныя мовы, гэта не да канца легальная справа ў нашай краіне. Не да канца легальна, але тым не менш гэты рэферэндум паклаў пачатак русіфікацыі, і беларуская мова паступова пачала сыходзіць і з мовы афіцыйнага ўжытку, і з мовы выкладання. Я памятаю свае часы навучання ў школе, дзе рускай мовы, расейскай было больш, чым беларускай. І сітуацыя толькі пагаршаецца год за годам. Алесю, як ты думаеш, ці удасца нам без звяртання статусу беларускай мовы як адзінай дзяржаўнай вярнуцца хутка да беларускай? Ну вот спадар Бароўскі так у нашым эфіры якраз у аб'ектыве казаў, што няма такога варыянту, так, а наколькі у такой уже зрусіфікаванай краіне, дзе грамадства прызвычаілася так да камунікацыі па-расейску, вось уводзіць такі закон з адной дзяржаўнай, гэта таксама будзе пэўная палітычная складанасць. Ну і калі звяртацца да нашыя пытанкі, што сёння мова ёсць для Беларусі на першым месцы, на жаль, і перадусім гэта небяспечна, так сцвярджаюць нашы гледачы. Ну і пра рэферэндум, які мы тут уже доўга гаворым, так, і пакуль няма нашай госці Тацяны Шчыцовай. Яшчэ раз спадарству нагадаем, як это адбывалася, якія наступствы прынесла ганебны для Лукашэнкі і лёсавызначальны для найноўшай гісторыі Беларусі. Роўна 30 гадоў таму адбыўся рэферэндум. Яго вынік замацавання інтэграцыі з Расіяй, змена дзяржаўных сімвалаў на блізкія да савецкіх і статус другой дзяржаўнай расійскай мовы. Першаму рэферэндуму Лукашэнкі 30 гадоў. Пытанні, што цалкам змянілі лёс нашай краіны. Пра наданне расійскай мове статусу дзяржаўнай нароўні з беларускаю, пра прыняцце новай дзяржаўнай сімволікі, пра эканамічную інтэграцыю з Расіяй і пра магчымасць прэзідэнта распусціць парламент. Рэферэндум праводзіўся з парушэннем шэрагу законаў. Пытанне статусу мовы і права прэзідэнта распускаць парламент вымагалі зменаў Канстытуцыю, а для гэтага за іх павінны былі прагаласаваць не менш як 2/3 спісачнага складу выбаршчыкаў. Не тых, хто прыйшоў на ўчасткі, а спісачнага складу. А гэтых лічбаў Лукашэнку на рэферэндуме нават па афіцыйных дадзеных набраць не ўдалося. Да таго ж артыкул 148 Канстытуцыі забараняў уводзіць змены ў тую самую Канстытуцыю ў апошнія 6 месяцаў дзеяння Вярхоўнага Савету. А трэці артыкул закону аб рэферэндуме наўпрост забараняў выносіць на галасаванне пытання аб мове. Рыхтаваўся рэферэндум у атмасферы цэнзуры, антынацыянальнай прапаганды і несумленнага супрацьстаяння. За месяц да яго правядзення падчас абмеркавання ў парламенце 19 апазіцыйных дэпутатаў пачалі галадаванне супраць парушэнняў Канстытуцыі. Уначы, праігнараваўшы іх недатыкальны статус, іх збілі і выкінулі з будынку. У выніку было гвалтоўна спыненае нацыянальнае адраджэнне. Беларуская мова загнаная ў гета. Парламентарызм знішчаны, а краіна палітычна і эканамічна прывязаная да Расіі.
Пасля надання расійскай мове статусу дзяржаўнай улады адкрыта заняліся русіфікацыяй. Калі ў год рэферэндуму па-беларуску навучаліся 40% школьнікаў, то праз 10 гадоў 23, а сёння каля 10%. Колькасць беларусаў, якія лічаць сваёй роднай мовай беларускую, за 20 гадоў знізілася больш як на 20% пунктаў. Калі не вяртаць беларускай мове статус адзінай дзяржаўнай, то, канешне, істотнага паляпшэння сітуацыі мы не ўбачым, нават пры дэмакратычных зменах у Беларусі. Бо натуральна, што большасць людзей ўжо прывучаная размаўляць па-руску, спажываць выключна рускамоўны контент у СМІ, у забаўляльнай прадукцыі. Ну, гаспадарства на сувязі з нашай студіяй Тацяна Шчуцова, дарадца Святлана Ціхановская па пытаннях адукацыі і навукі. Уласна, абмяркуем з ёй умоўнае пытанне і пытанню рэферэндума. Так, з гукам у нас былі праблемы, то мы просім прабачэння шановнага гаспадарства, што вось толькі цяпер падключаемся. Гаспадарня Тацяна, чуеце вы нас? Да, чую, вітаю. Ну, вось буду са слухаўкай. Так, ну то мы тады хутка, у нас літаральна 5 хвілін засталося ў эфіры. 2015 год, 2025. За гэтыя 10 год на траціну беларускіх дзяцей стала менш вучыць беларускую мову. З чым вы звязваеце такое рэзкае падзенне? Хаця якраз у 15-м годзе нябожчык Макей быў міністр замежных справаў у вышыванцы побач з Павлом Белоусам, які цяпер у турме адбывае пакаранне, і праводзіў вось гэтую лібералізацыю і беларусізацыю. Так, але гэтыя кароткія перыяды лібералізацыі не змаглі рашуча і стратэгічна паўплываць на сітуацыю. А што паўплывала, гэта паслядоўная палітыка русіфікацыі, якая ўзмацнілася пасля 2020 году. Не толькі зменшалася колькасць школак і класаў з навучаннем на беларускай мове, але і зачыненне прыватных школ таксама паўплывала на вось тую статыстыку, якую вы агучылі. Калі казаць у цэлым пра сістэму адукацыі беларускай, вось тое, што беларускай мовы на трэць стала менш, гэта неяк адбілася агулам на якасці адукацыі Беларусі, і што гэта значыць для перспектываў нашай дзяржавы? Ну, панятак якасць адукацыі, ён вельмі такі шырокі. Тое, што зніжаецца прысутнасць беларускай мовы у адукацыйнай прасторы, канешне, гэта ўплывае на якасць адукацыі. Бо гэта паўплывае на тое, як дзеці ўспрымаюць жыццёвы свет. Бо праз мову расчыняецца асяроддзе, расчыняецца жыццёвая прастора. Тое, як мы бачым, як мы разумеем нашы наваколле, сацыяльныя стасункі, эстэтычна, палітычна, на сімвалічным узроўні. Гэта абумоўлена вельмі ў высокай ступені мовай. Таму, канешне, гэта паўплывала на якасць адукацыі. Мы па-іншаму, дзеці, нашыя дзеткі па-іншаму ўспрымаюць свет, калі яны атрымліваюць доступ да гэтага свету праз рускую альбо праз беларускую мову. І што ж рабіць у такой сітуацыі? Да. Я бы хотела глядзець на нашу сітуацыю не ў тэрмінах цалкам такога татальнага крызісу. Мы все разумеем, што адбываецца ў краіне. Але ўсё ж такі я думаю, што ў нас ёсць добрыя рэсурсы для таго, каб падтрымліваць, захоўваць і развіваць беларускую культуру і спрыяць таму, каб ўсё ж такі пашыралася ўжыванне, выкарыстанне, развіццё беларускай мовы. Не толькі ў дыяспарах, але ўсё ж такі ў самой краіне. Для гэтага ёсць пэўныя сродкі, тэхналогіі. І, канешне, самае галоўнае, ёсць людзі, якія матываваны адпаведным чынам. Так, але ёсць яшчэ пытанне бяспекі, бо, напрыклад, большасць нашых апытаных сцвярджае, што размаўляць па-беларуску цяпер, на жаль, небяспечна ў краіне. Як у такіх умовах вучыць дзяцей беларускай, ужываць? Ну і, адпаведна, бацькам дамагацца навучання дзяцей па-беларуску становіцца небяспечна. Ну, тут трэба не вельмі спяшацца з такімі сцверджаннямі, бо глядзіце, усё ж такі
дасюль у школах застаецца адпаведнае навучанне беларускай літаратуры, беларускай мове. І беларуская гісторыя пэўным чынам вывучаецца. І ёсць, ну і беларуская літаратура, я ўжо узгадала. То бок няма такой забароны на ўзроўні цалкам дзяржаўнай сістэмы. Сапраўды ўжыванне беларускай мовы палітызавана, і гэта небяспечна сёння, перш за ўсё тады, калі гэта адбываецца звязана наўпрост з грамадзянскай актыўнасцю, актывізмам. Усё, што так небяспечна з пункту гледжання ўладаў гэтага нетаталітарнага палітычнага рэжыма, які працоўвае палітыку русіфікацыі. Але ўсё ж такі ў межах школьнай праграмы, у межах наўпроставай камунікацыі з настаўніцамі, з сваімі сябрамі, у сям'і, у кнігарнях ўсё ж такі можна пакупаць кнігі на беларускай мове. І дзякуй Богу, яны выдаюцца. Выдаюцца і ў самой краіне, і выдаюцца незалежнымі выдавецтвамі па-за межамі краіны. То бок няма забароны такой татальнай. Ну і, дарэчы, канешне, як тут не ўзгадаць інтэрнэт, ёсць вельмі якасны контент на беларускай мове для дзетак рознага ўзросту, культурны, адукацыйны, які можна знайсці ў інтэрнэт-прасторы. Да. Дзякуй вялікі, спадарня Тацяна. Вельмі шкада, што так коратка мы з вами паразмаўлялі праз тэхнічнае гэтае абмежаванне. Спадзяемся наступным разам. Абавязкова Тацяна Шчацова, прадстаўніца Святлана Ціхановская ў пытаннях навукі і адукацыі, была госцем студыі Белсат. Но у нас яшчэ застаецца трошкі часу, каб паказаць спадарству найлепшыя матэрыялы з нашых сацыяльных сетак. А перад гэтым паставім лайк гэтай трансляцыі, калі мы бяспечна. Мы так нацярпеляліся праз гэтае тэхнічнае сённяшняе абмежаванне. Сябры каардынацыйнай рады атрымліваюць пагрозы ад спецслужбаў уладаў Лукашэнкі. Пра гэта ў жывым эфіры нашага каналу заявіў кіраўнік народнага антыкрызіснага ўправлення Павел Латушка. Гаворка ішла не толькі пра палітычны пераслед, але пра знікненне Анжэлікі Мельнікавай разам з фінансамі, прызначанымі на падтрыманне ініцыятываў. Хто стаіць за гэтым? Пытанне, што працягвае гучаць у медыяпрасторы. Урывак размовы вашай увазе і цалкам можна яе паглядзець на Ютубе, калі ласка. Напрыклад, учора Артём Брухан, як кандыдат на спікера Каардынацыйнай рады, атрымаў шантаж, пагрозы з боку спецслужбаў на свой тэлефон. Гэтыя пагрозы шантажу... Што за шантаж? Фактычна яму ствараюцца рызыкі ад удзелу ў палітычнай дзейнасці. Гэта спецслужбы? Гэта спецслужбы Лукашэнкі. Парады медыэксперта ў раніцы з Белсатам. Колькі хвілінаў можна, гадзінаў вы штодня праводзіце ў сацыяльных сетках. Калі лічба вас палохае. Час задумацца пра медыягігіену. Медыйны эксперт Дмітрый Васількоў падзяліўся простымі, але эфектыўнымі парадамі, як карыстацца сацыяльнымі сеткамі экалагічна, без шкоды для псіхікі і часу. Ён тлумачыць, чаму важна ставіць межы, фільтраваць кантэнт і дазваляць сабе інфармацыйны адпачынак. Больш карысных парадаў у праграме «Раніца з Белсатам» на YouTube-канале «Белсат Лайф». А цяпер кавалак размовы вашай увазе. Каб сядзець у соцсетках і каб табе за гэта плацілі. І каб гэта стала маёй працай. Так, і ведаеце, дамарыўся, і гэта стала маёй працай. І я, канешне, і па працы, і па жыцці вельмі шмат сяджу ў соцсетках, і таму, канешне, у мяне ёсць маі лайфхакі. Можа, яны і для гледачоў, і для вас спрацуюць. Першае, адключыць амаль усі паведамленні, акрамя родных і самых бліжэйшых сяброў. Вось тыя самыя пуш-уведамленні. Пушы, усе соцсеткі выключыць, усю пошту адключыць, таму што вы ўсё роўна паведамленні. Так, менавіта паведамленні. І паглядзець, што зменіцца ў вас за бліжэйшы тыдзень, можа месяц, паглядзець свае адчуванні. Бо ваше жыццё, яно ператворыцца ў такое, ўсё будзе спакойна. Пекла. У руках японскага мастака Куронусі, звычайная скрынка і кардон робяцца крыніцаю сапраўдных цудаў. Ён майстар ценявога мастацтва, дзе хаотычныя кавалкі кардону ў момант пераўтвараюцца ў захапляльныя сцэны персанажаў. Цяпер Куронусі стварае
неймаверныя тэатры з ценню, дзе кожная праца, як карціна. Паназіраць за чараўніцтвам можна і ў інстаграме Белсату. З сэрца Афрыкі, з басейну ракі Конга ў свет рушыла грандыёзная працэсія з механічных жывёлінаў. Гэтыя велізарныя, але грацыёзныя істоты з кардону, фанеры пройдуць 20 000 кіламетраў ад джунгляў Цэнтральнай Афрыкі да палярных ільдоў. Праект названы «Статак» – найбуйнейшая вулічная арт-інсталяцыя ў гісторыі. Ён яднае мастацтва, клімат і людзей. Праект скіраваны на павышэнне дасведчанасці пра клімат і інфармаванне свету пра крызіс, з якім сутыкнулася планета. За працэсіяй можна паназіраць у нашым інстаграм-канале. Ну і на гэтым дзякуем, у нас усё. Дзякуем за вашыя лайкі і каментары. Натуральна, калі вы дбалі пра сваю бяспеку. Для вас працавалі Юлія Лабанова і Алесь Залеўскі. Да наступных сустрэчаў.